Што вядома пра смерць дэпутата, які змагаўся з Лукашэнкам? Які сакрэт выпадкова раскрыў беларускі віцэ-прэм'ер, а таксама якія паслугі ўлады цяпер патрабуюць ад алігархаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Памёр дэпутат, які патрабаваў імпічменту для Лукашэнкі. Геннадзь Цярэня пачынаў сваю працу як чыгуначнік, але пасля скончыў акадэмію міліцыі і больш за 20 гадоў правёў у пагонах. Ён даслужыўся да пасады намесніка кіраўніка крымінальнай міліцыі і кіраваў падраздзяленнем па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі. Акрамя таго, ён удзельнічаў у палітычным жыцці краіны. У незалежнай Беларусі Цярэня уступіў у аб'яднаную грамадзянскую партыю і на парламенцкіх выбарах 95-го года балатаваўся як беспартыйны ў Сенінскім раёне. Стаўшы дэпутатам Верхоўнага Савета, ён працаваў у камісіі па эканамічнай палітыцы і рэформах, а таксама ўваходзіў у апазіцыйную фракцыю, якая выступала супраць палітыкі Аляксандра Лукашэнкі. Пасля канстытуцыйнага перавароту 96-го года Цярэня быў у апазіцыі да Лукашэнкі. Тады частка дэпутатаў, якія не прызналі роспуск Верхоўнага Савета, выбралі яго намеснікам старшыні парламента Сямёна Шарэцкага. Чым усё гэта скончылася, на жаль, мы ўсе ведаем, а Лукашенко займае сваю пасаду і праз 30 гадоў. Геннадзю Цярэню было 77 гадоў. Развітанне з ім адбудзецца ў Мінску 9 красавіка. Загадкавая паслуга для даўняй фаварыткі Лукашэнкі. Расследавальнікі праекта бюро заўважылі новую цікавостку пра колішнюю сяброўку Лукашэнкі Дар'ю Шманай, якая цяпер робіць дыпламатычную кар'еру і працуе саветніцай дарацыі пры беларускім пасольстве ў Расіі. Журналісты звярнулі ўвагу на адзін дакумент. Шманай атрымала ліст аб нясплаце дробнага штрафа на маскоўскі адрас, які цалкам супадае з кватэрай уплывовага беларускага бізнэсоўца. Гаворка пра беларускага рыбнага караля Аляксандра Машэнскага. Менавіта яму належыць жыллё ў Маскве, куды прыйшоў ліст на імя Дар'і Шманай. Ці фаварытка Лукашэнкі пасялілася там па знаёмству, ці за гэтым стаіць нешта яшчэ, пакуль невядома. Бюро накіравала Машэнскаму афіцыйны запыт з просьбай пракаментаваць, на якіх падставах Дар'я Шманай пражывала ў яго кватэры. У сваю чаргу бізнэсовец праз свайго сакратара перадаў, што ён не каментуе плёткі, але ж блізкасць да беларускай улады ўжо нарабіла Машэнскаму праблем. У 2010 годзе ён быў даверанай асобай Лукашэнкі на выбарах. У 2020 годзе прысутнічаў на яго таемнай інаўгурацыі, а да ліпеня 2025 года ён уваходзіў у цэнтральную раду прэзідэнцкага спартыўнага клуба, які кантралюе Дмітрый Лукашенко. Праз гэта ўсё палякі нават прызнавалі беларускага мільянера персонай нон-грата, але ж пазней скасавалі сваё рашэнне па нечаканай прычыне, бо ў Машэнскага раптам знайшлося грамадзянства Кіпра. Тым часам іншага мільянера ў добраахвотна прымусовым парадку папрасілі пра іншую паслугу для ўлады. Стала вядома пра новую ідэю Аляксандра Лукашэнкі. Цяпер ён прыдумаў план па выратаванні праблемнай сельскай гаспадаркі ў Віцебскай вобласці. Сутнасць у тым, каб прыцягнуць паспяховых беларускіх бізнэсоўцаў і перадаць ім пад кіраванне цэлыя аграрныя раёны альбо структуры. Пры гэтым ёсць ужо і першая ластаўка. Па інфармацыі выдання «План Б», у рамках пілотнага праекта увесь аграпрамысловы комплекс Дубровінскага раёна перадалі бізнэсоўцу Яўгену Баскіну, уладальніку групы кампаній «Сервалюкс», буйнога вытворцы мяса кур-бройлераў. Для гэтага нават стварылі асобную кампанію пад назвай «Дуброўна Дейрыс», якая будзе займацца развіццём мясцовых гаспадарак. Увогуле, такая ідэя з'явілася ў Лукашэнкі пасля нарады ў лютым, калі ён заявіў, што знайшоў адказных людзей для часткі аграпрамысловых аб'яднанняў вобласці. Акрамя Баскіна, у праект уключылі таксама іншых буйных бізнэсоўцаў і кіраўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў. Дальше Саша Машэнскі походил, там же так тяжело. А как он хотел? Но ходит там. Женя Баскин, тебе структурку тоже походил, ну да. Вот вам говорю, мужики, сырьевые зоны. 3 из 6. Ну, а 3 сами найдете. Это будут ваши помощники. Помощники технологически и финансово.
Цяпер, як спадзяюцца дубровінскія ўлады, Сервалюкс Баскіна будзе інвеставаць у мадэрнізацыю фермаў, куплю тэхнікі і развіццё сельскай гаспадаркі. Пры гэтым абяцаюць не скарачаць работнікаў, а наадварот павялічыць штат і захаваць сацыяльныя гарантыі. Прычым непасрэдна для бізнэсоўца гэта можа быць з аднаго боку зручна, бо раён адпавядае яго бізнес-інтарэсам. З іншага спатрэбяцца значныя выдаткі. Да таго ж будзе дадатковы кантроль з боку ўладаў і адцягванне рэсурсаў ад асноўнага бізнесу. Таму невядома, ці апраўдае сябе такая роля выратавальніка. Лукашенко кажа, што грошай няма і ён нічога не дасць, а яго чыноўнікі прызнаюцца, што ён даць павінен. Гаворка ідзе пра нараду наконт праблемнай беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпарацыі, падчас якой Лукашенко строга заявіў, што з бюджэта не выдзеліць ні капейкі. Але ўжо пасля нарады віцэ-прэм'ер Юрый Шулейка шчыра прызнаўся, што, нягледзячы на ўсе воплі, на імя Лукашэнкі ўжо склалі дакумент з просьбай выдзеліць прадпрыемству фінансавую падтрымку. І, як кажа Шулейка, цытата, «высокая верагоднасць, што Лукашенко выдзяленне грошай падтрымае». Карацей, атрымаўся чарговы спектакль. Перад камерамі Лукашенко пагражае чыноўнікам і распякае іх за згубленую кампанію, а за кадрам падмахвае дакументы і ўліванне бюджэтных сродкаў працягваецца як і раней. YouTube працягвае блакаваць беларускіх прапагандыстаў. Пасля выдалення каналаў СТБ, АНТ і Белты лукашэнкаўцы трохі паабураліся і затым пачалі ствараць новыя. Але ж гэта не дапамагло, бо цяпер YouTube выдаліў і нядаўна створаны канал СТБ. Прычым цікава, што прычыны дакладна невядомыя. У паведамленні самога СТБ гаворыцца, што новы канал нібыта выдалены праз санкцыі. Пры гэтым адзначаецца, што ні сталічнае тэлебачанне, ні яго кіраўніцтва пад санкцыямі не знаходзяцца. Ды і ўвогуле крайнімі ў гэтай сітуацыі могуць стаць звычайныя беларусы, бо не выключана, што лукашэнкаўцы ў выніку заблакуюць YouTube цалкам, зразумеўшы, што самі больш не могуць ім карыстацца. Прынамсі, такія пагрозы ўжо актыўна гучаць. Беларускія ўлады прадалі кватэру сумленнага пінскага суддзі Аляксея Пацко, які адмовіўся судзіць пратэстоўцаў і прынцыпова звольніўся ў 2020 годзе. Цяпер Пацко знаходзіцца за мяжой, але ён пацвердзіў, што гаворка ідзе менавіта пра яго нерухомасць. Двушка ў Пінску была набытая з дапамогай ільготнага крэдыту, таму фармальна яе ўласнікам лічыцца банк, але былы суддзя кажа, што і па сёння спраўна выплачваў крэдыт. Як бы там ні было, у выніку ўлады выставілі кватэру на аукцыён і з другой спробы прадалі яе за 110 000 беларускіх рублёў. Бывае і такое. Прарасійскага актывіста ў Беларусі выклікалі на размову ў Губазік. Міхаіл Юспа сам сябе называе палітолагам, ідэолагам, міжнароднікам і навуковым супрацоўнікам. Вядома, што ён скончыў факультэт міжнародных адносін БДУ, а цяпер падобна корміцца з рукі Масквы. У сваім канале на 700 падпісчыкаў Юспа рэгулярна крытыкуе прасоўванне беларускай мовы і культуры, а таксама з'яўляецца членам праўлення міжнароднай грамадскай арганізацыі «Братэрства беларусаў і расіян» і ездзіць выступаць з дакладамі на акупаваныя Расіяй украінскія тэрыторыі. Дык вось цяпер гэты персанаж паскардзіўся, што яму патэлефанавалі з Губазіка і запрасілі на размову. Маўляў, нехта невядомы напісаў на яго заяву. Самае камічнае тут, што аматар рускага свету шчыра здзіўляецца такому павароту падзей. Вось яго цытата. «Не ведаў, што гэтае падраздзяленне Міністэрства ўнутраных спраў праводзіць праверкі па даносах палітычнага характару». Падобна, што на яшчэ аднаго беларускага святара завялі сур'ёзную крымінальную справу. Ксяндза з Вілейкі Анатолія Парахневіча утрымліваюць пад вартай ужо больш за 2 тыдні, і па апошніх звестках яго перавялі ў СІЗА КДБ. У чым яго вінавацяць, не агучвае ані каталіцкая царква, ані сілавікі, але вядома, што пасля затрымання Парахневіча ў сакавіку у яго дома і ў храме, дзе ён служыў, прайшлі ператрусы. У любым выпадку СІЗА КДБ гэта вельмі кепскі знак, бо хутчэй за ўсё святару выставіць ці ўжо выставілі крымінальныя абвінавачанні, звязаныя са злачынствамі супраць дзяржавы.
Працягваецца мілітарызацыя беларускіх школьнікаў. І цяпер улады прыдумалі адпраўляць вучняў 10 класаў на кругласутачныя палявыя зборы ажно на 10 дзён. Такая практыка пачнецца ўжо сёлета ў маі. Падкрэсліваецца, што правядзенне вучэбна-палявых збораў будзе весціся ва ўмовах, набліжаных да ўмоў вайсковай часці у фармаце кругласутачнага знаходжання навучэнцаў. Для дзяўчат прадугледжана правядзенне практычных заняткаў па медыцынскай падрыхтоўцы. Таксама ў аб'ёме 60 гадзін на базе устаноў аховы здароўя, рэгіянальных падраздзяленняў Беларускага таварыства Чырвонага крыжа альбо рэгіянальных падраздзяленняў МНС. Сабачы скандал здарыўся ў Віцебску, і да яго ўжо падключыліся нават сілавікі. У краме сеткі «Мясная лаўка» нехта пакінуў сапраўднага жывога сабаку ў камеры захоўвання. Відавочцы знялі гэта на відэа і выклалі ў TikTok, пасля чаго сітуацыя закруцілася. Абураюцца як абаронцы жывёлаў, так і звычайныя людзі, а віцебская міліцыя выступіла з пагрозлівай заявай, што шукае гаспадыню сабакі. Цытата: «Яе дзеянням будзе дадзена прававая ацэнка, а пакуль у яе дзверы не пастукалі супрацоўнікі, то ёсць шанец прыйсці ў аддзяленне міліцыі і расказаць, што вымусіла яе так паступіць са сваім сабакам». Канец цытаты. Увогуле, дзеянні ўладальніцы жывёлы могуць палічыць жорсткім абыходжаннем і даць адміністратыўку. У такім выпадку ёй пагражае штраф да 15 базавых велічынь. Улады працягваюць забараняць кнігі. Цяпер экстрэмісцкімі прызналі яшчэ 3 творы беларускай літаратуры, а таксама збор твораў расстралянага амаль 100 гадоў таму Аляксандра Цвікевіча, аўтара кнігі «Заходні русізм». Справа ў тым, што суд партызанскага раёна Мінска прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі сайт і старонку ў інстаграме кнігарні «Кнігі Бай». Яна належала Алесю Яўдаху, які нядаўна арыштоўваўся па справе кнігароў. У выніку экстрэмісцкімі палічылі і кніжкі, якія там прадавалі. Гэта дэтэктыў Камілы Цень, напісаны на трасянцы пад назвай «Наступны прыпынак смерць». Раман маладога пісьменніка Макара Валынкіна «Апошняе пакаленне». А таксама кніга колішняга лаўрэата прэміі Гідройця Максіма Шчура пад назвай «Там, дзе нас няма». Акрамя сучасных літаратараў пацярпелі і даўно памерлыя, бо экстрэмісцкай суд прызнаў кнігу Аляксандра Цвікевіча пад назвай «Гістарычныя працы. Том 1». Калі вы не ведалі, то Цвікевіч быў вядомым беларускім нацыянальным дзеячам. Гэта апошні прэм'ер эміграцыйнага ўрада БНР, які пасля яго ліквідацыі на берлінскай канферэнцыі ў кастрычніку 1925 года выехаў у БССР. Там ён напісаў і выдаў грунтоўную кнігу пад назвай «Западна-русізм», нарысы з гісторыі грамадскай мыслі на Беларусі ў 19 і пачатку 20 стагоддзя. Але адразу пасля яе выхаду ў 1930 годзе Цвікевіч быў арыштаваны па сфальсіфікаванай справе Саюза вызвалення Беларусі, а ў 1937 годзе быў расстраляны. Кніга таксама трапіла пад рэпрэсіі і да шырокага чытача дайшла толькі ў 90-е гады, калі была перавыдадзеная ўжо ў незалежнай Беларусі. Цяпер жа яе забараняюць па новай. Вучоныя заклікаюць беларусаў актыўней лавіць рыбу. І гэта зусім не жарт, бо навукоўцы Акадэміі навук назвалі 3 віды рыб, якія, цытата, павінны быць знішчаныя, і просяць рыбакоў іх вылоўліваць. Ворагамі беларускай прыроды прызнаныя амерыканскі сомік, ратан-галавешка і бычок-пясочнік. Усе гэтыя віды інвазіўныя, то бок праз адсутнасць прыродных ворагаў яны хутка размнажаюцца і паціху выціскаюць іншыя абарыгенныя віды рыб. Вось такія навіны серады. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.